У Віцебску прайшло афіцыйнае адкрыццё фестывалю «Славянскі базар». У вітальным слове Лукашенко зрабіў некалькі неадназначных заяваў. Сярод іншага дыктатар не хаваў, што гэтая культурніцкая падзея ёсць працягам палітыкі ягонага рэжыму. Говорят, славянский базар вне политики. Нет, это самая главная политика. Это истоки той политики, которую мы, главы государств, не только славянских, как мы уже видим, народов, будем реализовывать. Это родник, отсюда все начинается. Поэтому это большая политика. Падчас сваёй прамовы пад скляпеннямі летняга амфітэатру Лукашенко параіў гледачам не перажываць і не расстройвацца, калі глядзіце тэлевізар. А таксама закрануў тэму развіцця нейрасетак. Са словаў Лукашэнкі, ён вывучаў штучны інтэлект у Арабскіх Эміратах, як толькі той з'явіўся. Распавядалі яму пра такія тэхналогіі і прадстаўнікі Кітаю ды ЗША.